сябры! Салют усім, Яна, прывітанне. Прывітанне, Цёма! Як твае справы? Чаму ты такі сумны? Да кнігу одну ніяк знайсці не магу. Тут шмат якіх ляжыць. А як яна называецца? «Сакрэты добрага настрою». Не паспеў дачытаць. О, такой няма. Кепска. Цяпер у мяне ніколі, ніколі не будзе добрага настрою. Ну, во прыдумаў, ну паглядзі на мяне. Я такой кнігі не чытала. І што? Я амаль заўсёды ў добрым настроі, і ніякая кніга мне не патрэбна, як бачыш. Але ў мяне чамусьці сёння не атрымліваецца весяліцца. Я згубіў настрой разам з кнігай. Слухай, а ты паспрабуй яго вярнуць. Як? Ну, так, паўтарай, Цёма, за мной. Один, два, три, добры настрой унутры. Один, два, три, добры настрой унутры. Ну як? Не спрацавала? Не. Добры вечар, мае сябры. О, прывітанне. Палінка, салют! Як добра, што ты прыйшла. Будзеш нам дапамагаць. Нешта здарылася? Ды Цёма згубіў одну разумную кнігу, а разам з ёй і свой настрой. О, значыць, будзем шукаць кнігу. Не знойдзем, я кожны куток ва ўсіх нашых пакоях перагледзеў. І няма. А без кнігі Цёмін настрой не вяртаецца. А што там такога было ў гэтай кнізе? Ну, парады карысныя. Ну, напрыклад, што рабіць, каб настрой вярнуць. Але я толькі некалькі старонак паспеў прачытаць. І што ты запомніў з таго, што прачытаў? Ага. Запомніў, што гуляць трэба болей на вуліцы, свежым паветрам дыхаць. І гэта правільна, на вуліцы ж такая прыгажосць. Пакуль ішла да вас, замілавалася. І паветра свежае, і дыхаецца лёгка. Цёмачка, а ты сёння быў на вуліцы? Ну не, ну я ж кніжку ўвесь дзень шукаў. Вось і прычына. Настрой твой без свежага паветра яшчэ больш пагоршыўся. Я б так сказала, чым больш сумуеш, тым Тым долей трэба гуляць. Менавіта так. А яшчэ добра гуляць не аднаму, а разам са сваімі сябрамі. О, Цёмачка, вось успомні, як нам весела было, калі мы на санках з гары каталіся. І калі снегавіка лепілі. Ты так смяяўся, я памятаю. Значыць, парада другая. Калі сумуеш, пакліч сябра і пагуляйце разам. Тады настрой абавязкова палепшыцца. А яшчэ калі ў вас ёсць хатнія жывёлы, яны таксама могуць дапамагчы. Так, у кнізе «Сакрэты добрага настрою» я, здаецца, таксама пра гэта чытаў. А я не чытала, а на сваім хатнім гадаванцы праверыла. Пачне мой барсік лашчыцца, весяліцца, скакаць. І мне на душы цёпла і весела. А вось я, калі ў мяне добры настрой знікае, ведаеце, як яго вяртаю? Як? Я пачынаю ласавацца тым, што мне падабаецца. Ну, цукерачкі розныя, пернікі, мармелад. І дапамагае? Мне дапамагае. Ну, шмат салодкага я табе, Цёма, не раю есці. А вось некалькі цукерачак можна. Частуйцеся. Ой, дзякуй, Палінка. Дзякуй. Мне здаецца, што настрой мой стаў паляпшацца. Ой, гэта добра, значыць, мы на правільным шляху. А што яшчэ нам дапамагае палепшыць настрой? Можа, спорт? Менавіта так, Яначка, я кожнаму раю знайсці свой від спорту. Добра, добра угаварылі. У футбольную секцыю запішуся, я даўно хацеў. А яшчэ, сябры мае, не ведаю, ці ёсць гэта ў той кнізе, якую ты, Цёма, шукаеш, але трэба часцей усміхацца. Вось-вось, я гэтак раблю іншы раз. Да люстэрка падыходжу і розныя смешныя рожыцы строю. Цёмачка, давай паспрабуем пасмяяцца ад свайго адлюстравання. Ну, можна. Так. Ніколі не думаў, што я сам сябе смяяцца буду. Вось бачыш, Цёмачка, колькі парад для добрага настрою мы Ай, ўспомнілі. дзякуй вам, дзяўчынкі, скажу вам, што і без кнігі мой добры настрой вярнуўся. Мы радыя. А каб ён замацаваўся яшчэ больш, трэба нам усім мульцік паглядзець. Праўда, Цёма? Праўда. Глядзім, сябры мае. Ой, як Як добра пасля такога цікавага мультфільма класціся спаць. Так, адпачываць вельмі карысна для настрою. Значыць, мы ўсё зрабілі правільна. Цёмачка, ты і кніжку сваю знайшоў? Так, на самым бачным месцы ў другім пакоі ляжала, а я не бачу. Але ведаеце, яна мне больш не патрэбна. Чаму? Ты так яе шукаў. А я пра ўсё даведаўся ад вас, і мне дастаткова для добрага настрою гэтага. Сябры мае, запомніце самае галоўнае. Добры настрой ствараем мы самі. А яшчэ, каб заўтра прачнуцца і не сумаваць, зараз трэба да адпачынку рыхтавацца. Пакуль шукалі настрой, зусім забыліся пра час. Таму тварыкі і лапкі мыем, зубкі чысцім. І ў ложачкі бяжым. Цудоўных вам сноў і добрай ночы, маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.